Добрый день, меня зовут Инна, я пілігримка, иду у Буцну, и у меня есть заплечник, у яким я буду нести 5 дзён тое, что мне дапаможа, что у меня есть. Я абавязкова ўзяла, напэўна, самая галоўная рэч – гэта Біблія і ружанец, які я ўзяла. Я буду яго выкарыстоўваць, калі мы будзем маліцца. У нас будзе агульная малітва, і мы будзем маліцца паасобку. Гэта мне дапаможа абавязкова. Вось мой ружанец. І так, гэта, напэўна, самае-самае галоўнае. Але без рэчаў не абыдзешся, таму я абавязкова взяла дажджавік. Ён мне спатрэбіцца, напэўна, сёння нават у першы дзень. Абавязкова вада, крыху вады. Ну і, канешне, кармат, шляпа моя. А яшчэ абавязкова крэм для загару, тому што спёка, канешне, сёння і ў гэтыя дні лета жарка вельмі, таму гэта спатрэбуецца абавязкова. Напэўна, і ўсё, што можна яшчэ сказаць. Ну, у меня 2 віды капелюшоў ёсць, таму што спадзяюся, што спатрэбіцца і гэта, і гэта. Ну и так, конечно, добрый настрой и вера, молитва моя.